Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Зваршчыку сцяна Вячеславу Юхнавецкаму прысудзілі штраф за пікет у будынку мясцовага РАУС. Як пікет участковы кваліфікаваў наяўнасць у мужчыны в укладкі пашпарта з пагоні, якую той дэманстраваў, цытата, нявызначанаму колу асобаў у пастарунку. За гэта мясцовая суддзя Наталя Барысавец аштрафавала Вячеслава на 2220 беларускіх рублёў. Мужчына віны не прызнаў. МУЗ правядзе вучэнні па ўсёй краіне. Адмысловыя трэніраванні працягнуцца да 30 верасня. Падчас занятку сілавікі адпрацуюць алгарытм затрымання умоўных правапарушальнікаў. З гэтай прычыны магчымыя абмежаванні руху транспарту і пешаходаў, выстаўленне пастоў і правядзенне іншых абмежавальных захадаў. Мясцовых жыхароў просяць не хвалявацца. Уважаемые жители и гости нашей страны, просим с пониманием отнестись к временным неудобствам в связи с мероприятиями, проводимыми в рамках служебной подготовки личного состава. У Ваўкавыцкім раёне сілавікі даюць рады з затрыманнямі суайчыннікаў і без усялякіх вучэнняў. Як мінімум 5 чалавек трапілі пад аблаву. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» яе маглі ўчыніць праз нядаўняе збіццё міліцыянта ў горадзе. У роліку, апублікаваным у прыбліжаным да гарадзенскіх сілавікоў канале, паказалі затрыманне 4 мужчынаў. Некаторых жорстка валілі на зямлю і заломвалі рукі. Ужо ў гэтак званым пакаянным відэа з'яўляецца і жанчына. Прычынаю затрымання беларусаў, імаверна, стаўся распаўсюд экстрэміскіх матэрыялаў і ўдзел у паслявыбарчых пратэстах. Дзе цяпер затрыманыя, не паведамляюць. 100 беларускіх ноутбукаў перадалі ў каледжы гэтак званы ЛНР. Зрабілі гэта ў выніку дамоўленасці Лукашэнкі і Пуціна. Акрамя тэхнікі вытворчасці мінскага заводу «Гарызонт», студэнты аграрных навучальных установаў атрымалі 4 беларускія трактары, ды абсталяванні да іх. Таксама моладзі перадалі кнігі пра, цытата, злачынства нацысцкага рэжыму ў час Вялікай айчыннай вайны. Вяселле скончылася трагедыяй. Больш за 100 асобаў загінулі і каля 150 пацярпелі праз пажар у Іраку ў правінцыі Ніневія. Пажар узнік праз запуск феерверкаў у памяшканнях, дзе адбывалася гулянне. Будынак быў зроблены з легкаўзгаральных матэрыялаў, а таму агонь за лічаныя секунды ахапіў усю пабудову. У гэты час у памяшканні былі больш за 900 чалавек. З іх, паводле розных звестак, ад 100 до 120 чалавек не здолелі ўратавацца. Пра лёс жаніха і нявесты нічога не вядома. Жонка майго пляменніка Раванды, іхныя дзеці Шабрэль і Газаль, усе трое, мы не можам іх знайсці. Шукаем у бальніцах па ўсім Масуле і не можам іх знайсці. Мы абшукваем усе шпіталі, нічога. У Эрбілі сказалі, мы туды тэлефанавалі, што таксама не могуць знайсці. Ліміту на бязмытны ўвоз тавараў за мяжы, якія збіраліся паменшыць з 1 кастрычніка, не будуць змяняць. Старыя нормы працягнулі да 1 кастрычніка наступнага года. Цяпер у наземных пунктах пропуску дзеяць ліміт памерам 100 еўро і вагою не больш за 31 кілаграм. Іх збіраліся зменшыць да 50 еўро і 25 кілаграмаў адпаведна. Ранейшымі застануцца і нормы бязмытнага правозу пры мінанні мяжы самалётам. Гэтак пры сабе можна мець 10 000 еўро і тавар вагою 45 кілаграмаў. У Беларусі пачнуць правяраць замежныя пасылкі на наяўнасць у іх дронаў. За перамяшчэнне тэхнікі за мяжу прадугледжаная крымінальная адказнасць. Гэта прапісалі ў новым законе аб беспілотніках, які сёння уступіў у моц. Цяпер увоз дронаў на тэрыторыю Беларусі, іх далейшае захоўванне, эксплуатацыя і выраб дазволены толькі арганізацыям і юрыдычным асобам у іх прафесійнай дзейнасці. Папярэдне яны мусяць атрымаць адпаведны дазвол дэпартаменту авіяцыі Міністэрства транспарту. Аператараў дронаў абавяжуць прайсці спецыяльнае навучанне, якое распрацуе Савет міністраў. Акрамя таго, згодна з новым законам, неабходна абавязкова паставіць на ўлік беспілотнік цягам 5 дзён пасля яго набыцця. Жыхары Вялікі скардзяцца, што ў горадзе тыднямі не вывозяць смецце. Вось так выглядаюць кантэйнерныя пляцоўкі. Паводле тэлеграм-каналу «Беларусь замкадам» людзі прапаноўваюць не аплочваць гэтай паслугі. У мінскай Грушыцы адбыўся пажар, ён ахапіў прыватны дом. Гаспадары самастойна пакінулі жытло. Прычыны ўзгарання цяпер высвятляюцца. Сярод версій кароткае замыканне альбо неасцярожнае абыходжанне з агнём пры паленні. Гурт «Вольскі» анансаваў новы музычны альбом «Лісты палітвязням». Яго створаць у супрацы з беларускімі ініцыятывамі палітвязенка і дысідэнт Біуай. Людзі забываюцца на палітзняволеных. Маўляў, сядзяць там, ну і сядзяць. Казалі раней, калі саджалі на 3 гады, ой, да не адседзяць яны гэты тэрмін. Але людзі ўжо адседзелі і выйшлі. І з былымі палітвязнямі трэба размаўляць пра гэта.
На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць падабайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам. Поўны агляд падзею дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.